Практыка сканіравання цела. Падчас гэтай практыкі мы будзем засяроджваць увагу на целе, пачынаючы з ног і рухаючыся ўверх да галавы. Мэта тэхнікі прысутнічаць у сваім целе без якіх-небудзь намераў і проста назіраць і заўважваць тое, што вы адчуваеце тут і цяпер. Памятайце, што расслабленне само па сабе не з'яўляецца мэтай. Сканіраванне цела азначае ўсведамленне адчуванняў. Звычайна гэта робіцца ў лежачым становішчы, на ложку альбо на падлозе. Калі вам будзе больш зручна, вы можаце накрыцца коўдрай і пакласці пад галаву падушку. Вы можаце ляжаць з адкрытымі вачыма альбо заплюшчыць вочы, як вам захочацца. Лежачы на спіне, скіруйце ўвагу і адчуйце, як цела дакранаецца да паверхні. Магчыма, вы заўважыце кропкі, дзе гэтыя адчуванні больш выразныя. Звярніце ўвагу на адчуванне дыхання. На працягу некалькіх удыхаў і выдыхаў паназірайце, як уздымаецца і апускаецца ваш жывот. Рабіце ўдых праз нос і выдах праз рот. Удых і выдах. Вы можаце рабіць выдах даўжэйшым, ніж удох. Гэта дапаможа яшчэ глыбей вам расслабіцца. Зараз перанесіце ўвагу на абедзве ступні. Адзначце адчуванне дакранання да падлогі і там, дзе яго няма. Як і зараз вы адчуваеце вашыя ступні. Перанесіце ўвагу вышэй, на шчыкалаткі і голені. Што вы адчуваеце ў іх? Як адчуваецца дакрананне вопраткі да цела? Як адчуваецца дакрананне цела да падлогі? Назірайце. Падыміце увагу вышэй, да каленаў і сцёгнаў. Ахапіце іх увагай цалкам. На працягу некалькіх удыхаў і выдыхаў сачыце за адчуваннямі ў месцах дотыку з паверхняй.
Перамясціце ўвагу на вобласць таза і нізу жывата. Адзначце адчуванні ў гэтай вобласці. Адчуйце сваё дыханне. Звярніце ўвагу на тое, як зараз вы адчуваеце цалкам свае ногі, таз і низ жывата. Зараз скіруйце ўвагу на ўвесь жывот цалкам. Затрымайцеся тут на некалькі ўдыхаў і выдыхаў. Паназіраце за адчуваннямі ў вобласці сонечнага спляцення. Далей перанесіце ўвагу ў вобласць грудзей. Адзначце любыя адчуванні ў гэтай вобласці альбо іх адсутнасць. Далей мы пераносім увагу на рукі. Адчуваем іх. Вы можаце адзначыць, наколькі выразна вы адчуваеце рукі, нават без неабходнасці глядзець на іх. Адчуйце свае пальцы. Калі будзеце гатовыя, перавядзіце ўвагу на запясці і прадплеччы. Што вы зараз там адчуваеце? Цяпер перанесіце ўвагу да локцяў і плячэй, адзначаючы ўсе адчуванні ў гэтай вобласці. Скіруйце ўвагу на ключыцы і ўсё разам на жывот, на рукі, пальцы, локці, плечы. А таксама на ногі і стопы. Адчуйце гэта ўсё разам і далей
падымаемся да адчування шыі. Што зараз адбываецца там? Падымаемся вышэй да галавы. Прасвяціце адзін удых і выдах для сківіцы, падбародка. Перанесіце ўвагу на вусны, нос, шчокі, лоб і ўвесь твар. Таксама адчуйце свае вочы. Ахапіце ўвагай всю галаву цалкам. Аб'яднайце гэта з адчуваннем шыі, рук, грудной клеткі, сонечнага спляцення, жывата, таза, ног і стоп. Адчуйце ўсё сваё цела. Мы проста знаходзімся ў гэтым моманце, адчуваючы сябе ва ўласным целе. Дазвольце гэтаму быць пэўны час. Некалькі ўдыхаў і выдыхаў. Вы можаце ўявіць, як дыханне праходзіць праз вас ад макушкі да кончыкаў пальцаў ног на ўдыху і вяртаецца ўверх на выдыху. Адзначайце ўсе адчуванні ў целе, дазваляючы ім быць момант за момантам. Дазвольце сабе застацца з гэтымі адчуваннямі столькі, колькі вам патрэбна. Каб завяршыць практыку, плаўна і мякка паварушыце пальцамі рук і ног. Пацягніцеся так, як таго просіць ваша цела.
калі будзеце гатовыя, павольна адкрыйце вочы і паназірайце за сваімі адчуваннямі. Падзякуйце сабе за гэты час.